Выстава «Свет каляднай зоркі» у музеі выратаваных мастацкіх каштоўнасцяў адкрылася традыцыйным батлеечным спектаклем. Разам з вучнямі 33-й брэсцкай школы гледачы перанесліся ў старадаўні Віфлеем і сталі сведкамі нараджэння Хрыста, бо зіма – гэта час дзівосаў. Стварыць гэты цуд работнікам музея дапамаглі мастакі Брэсчыны. Весь январь – это волшебное время, когда и Новый год, и Рождество, и вот этот снег первый, красивый, и зима. Все такое невероятное, что хочется именно вот такого волшебного света, огня, который есть вот в это время. На выставе прадстаўлена каля 60 работ. Усе яны прысвечаны зіме і зімовым святам. Розныя сюжэты, розныя тэхнікі. Класічны жывапіс, бацік, роспіс па шкле і нават вышыўка. Побач з творамі прафесійных мастакоў карціны пачаткоўцаў. Это выставка сборная обычно, где представлены работы художников, мастеров Брестской области, детских студий, театральных студий. И эта выставка объединяет наших брестских жителей. Она несет божественный свет. Сярод экспанатаў асаблівае месца займаюць іконы. Частка з іх сапраўдныя рарытэты з калекцыі музея. Прадстаўлены сучасны рэлігійны жывапіс. Ікона работы Тыграна Джавадзяна створана для вясковай царквы. Па словах мастака, творчасць дапамагае спасцігнуць сваё месца ў свеце. Смотреть подобные выставки, навещать, готовиться и участвовать, тем более в этих выставках, очень полезно. Человек – это социальное существо. Человек наделен разумом, и он задает все вопросы. А здесь часть ответов. Шукаць адказы прыйшлі брастаўчане, неабыякавыя да творчасці землякоў. Вольга Сандрыкава працуе на чыгунцы, але ў вольны час цікавіцца мастацтвам. Асабліва ўразілі яе карціны юных творцаў. Детские картины отличают, конечно же, чистотой и наивностью, которые несут такую неподдельную вот любовь, в которой прям вот с них она чувствуется, видна. И когда подходишь вот к картинам, на тебя прям какой-то свет вот льется. Адчуць святло каляднай зоркі брастаўчане і госці горада змогуць до 23 студзеня. Менавіта да гэтага часу будзе працаваць калядная выстава. Валенцін Бойка, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія Брэст.